Першымі байкераў сустрэлі ў Мазыры. На свята запрасілі школьнікаў, выхаванцаў дзіцячага дома і сацыяльна-педагагічнага цэнтра. Упершыню за ўсю гісторыю гарналыжнага комплексу дзеці змаглі пакатацца тут не на лыжах або роліках, а на сапраўдных байкерскіх матацыклах. Мы приезжаем, мы рассказываем про мотодвижение, мы рассказываем про здоровый образ жизни. Мы, во-первых, приезжаем к детям с подарками. Катание, фотографирование, то есть им это интересно. Профсоюзны актывіст на працы і адначасова лідар байкерскага руху ў Салігорску Раман Лубнеўскі давно хацеў праехаць па роднай Беларусі. Сабраў сяброў і адправіўся ў шлях у складзе байкерскай дэлегацыі. 18 мотааматараў самых розных прафесій, ад шахтёра да начальніка аддзела. Дарэчы, сярод удзельнікаў 3 байкера дзяўчыны. У праграме мотапрабегу 11 гарадоў. Іх матацыклісты плануюць наведаць больш як 1000 дзяцей. У Гомелі іх сустракалі выхаванцы гарадскога сацыяльна-педагагічнага цэнтра. У конкурснай праграме віктарына і практычнае выпрабаванне наведанні элементаў мотатэхнікі. Каб хаця б 5 хвілін пасядзець на матацыкле, выстройваліся чэргі. Быць матацыклістам или байкерам – это хорошее дело, я думаю. Ну, пожалуй, да, могу стать мотоциклистом. Буду, к примеру, на гонках участвовать, может, кубки зарабатывать. Катерина Сапельникова, Михаил Рабков, телерадиокомпания «Гомель» при поддержке телеканала «Мазыр».